Міністэрства спорту і турызму Беларусі падрыхтавала турыстычны календар на 2019 год. У спіс увайшло каля 90 разнастайных падзей. Адна з галоўных – другія еўрапейскія гульні. Спартыўныя спаборніцтвы пройдуць з 21 па 30 чэрвеня ў Мінску. Шэраг значных мерапрыемстваў пройдзе і на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Сярод найбольш масавых і папулярных – міжнародны конкурс «Ренесанс гітары» і міжнародны аўтамотафестываль «Моторфест» 2019, якія будзе прымаць горад над Сожам. У Калінкавіцкім раёне пройдзе рэспубліканскі фестываль народнага гумару «Аўцюкі». Гасцей чакаюць таксама на ільняную карусель у Карме, на славянскія тэатральныя сустрэчы і музыку надзеі ў Гомелі. На гэтым выпуск завершаны. Добрага вам вечара і да новых сустрэч у эфіры.